Привітання, мої шановні глядачі. Вітаю вас у новій серії Construction Simulator. Хутка ми заробимо наші 25 мільйонів кредитів, але поки що глядите відбивку, підписуйтесь на канал, да і ставте подобайку. О, а мне падаецца, вось гэта будзе цудоўна. Выдатна. Мы будем рабіць наш жытловы будынак. Так, першасна нам патрэбен бульдозер. Я уже заважу, што там рабіць. Скочым адразу на месца працы. Цудоўна, вялікая пляцоўка, вялікая будоўля. Ух, як гэта мне падабаецца. Паляцелі. Хоп, готово. А? Як вам? Просто з хуткостю святла. Хоба-хоба-хоба. Бах і роўна. Так, нам трэба зараз будзе гэта падкапаць. Я так разумею, бульдозер нам больш не спатрэбіцца. Давай-ка мы яго адразу ў хату. Так, перабягаем у экскаватор. Прабачце, бульдозер, хацеў сказаць зноўку. Не-не-не, зараз будзем капаць. Переносимся на место працы цудоўнейшай. Супер, погнали, погнали, погнали з усёй магутнасцю, з усёй хуткасцю. It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway, it's been a while. I'm late to the party, you already started the sparkling wine. To find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire start tonight to light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of. Don't let me burn to the ground. I wasted time, these city lights, still I can't get you out my mind. I need a looking for a I'm down in the mirror with perfume and glitter. I'm on the way. Feels like I'm 60. Your blue eyes and ripped jeans. What can I say? As long as there's a spark to keep me from the dark. Ух, як заўсёды вялікія прасторы. Даволі цяжка нам капаць, але тым не менш мы, конечно же, там з задавальненнем справляемся заўсёды і спакойна сябе выкопваем. Прикольно выглядае тое, што не трэба выкопваць, конечно, усю гэтую дзіру. Правда, яміном.
бо гэта будзе як яго бейсмент. Чакайце, я забыўся нешта. Ух, як усё пайшло ўніз. Выдатна. Так, падмурак. О, узгадаў, падмурак ён жа ж. Я не ўпэўнены, што нам не прыйдзецца, дарэчы, нам не прыйдзецца яшчэ нешта капаць, было сюды нешта ёсць. А давайте-ка мы прыхаваем наш экскаватар каля гэтага будынку, каб ён быў, калі што ў нас пад рукою. Вось, і мы просто б яго ўзялі, не надо будзе, і не трэба будзе ўжо сюды ляцець. Так. І стралу абавязкова па-за межы дарогі. Вось так. Гатова. Гатова, кажу. А зараз нам трэба будзе прывезці. Нам трэба будзе зараз ездзіць у краму, каб узяць гэтыя матэрыялы. Усё, што нам патрабуецца, таксама паставіць кран. Давайте адразу гэта зробім з кранам, тое, што залішыцца ў нас на нашым прычэпе. То мы наўпрост пакінем тут, на гэтай зоне. Яна ж для гэтага тут і існуе. А ўсё астатняе прывязем. Таму мы адразу скочым у наш даўжэзны маз. Вось ён. Маз. Я яго назваў мазом, прабачце. Калісьці гэта быў мазман. Калісьці сапраўды гэта была добрая тэхніка, а зараз гэта проста ман. Так, нам трэба ў краму. Крама ёсць непадалёк. Крама ёсць вось тут. Хай так і будзе. Давайте заедзем на нашу гэтую жоўтую зону. Прыходзіцца зараз штораз аб'язджаць наўкола гэтую краму. Ужо каторы раз я тут закупляюся. Вось, і кожны раз прыходзіцца аб'язджаць наўкола. Так, сюды, каб трошки прычэпа было. Выдатна, сталі. Уваходзім. І купляем 8 палетаў бетону. 2 палеты формаў для бетону. Адна толькі гэтыя краты. Металічныя краты для бетоннай канструкцыі. І 4 бэлькі. Драўляныя бэлькі. Я спадзяюся, адной ходкі нам спатрэбіцца больш ад нас нічога не патрабуецца. Добра, давайте-ка мы вось тут паставім кропачку і з'ездзім хуценька на месца працы, потым разгрузім. Карацей, мне падаецца, вы гэта ўжо ўсё бачылі. Так што не чакаем, просто едзем, паехалі. Ебой. Так, зараз нам трэба будзе заліваць бетон. І штосьці мне падказвае, што нам лепш сюды цягнуць не наш маленечкі бусел, які разам з бетонавозам адначасова аб'яднаны, а вялікага бусла, бо тут, бачыце, даволі вялікая прастора. Вялікага бусла разам з бетонавозам, то бок 2 адзінкі тэхнікі. Добра. Спадзяюся, што ён нам больш не спатрэбіцца, таму мы проста смело пераносімся на наш склад. Так, выходзім. Це наш вялікі бетонавоз і бусел.
Ага, вось яны вон там. Это наш каротенькі, дарэчы, правда? Не, гэта вялікі. Так. Все правильно, нам сюды. Супер, зараз мы яго раскладзем. Галоўнае, каб на пляцоўку ён не заходзіў, правда? Бо інакш задолбемся мы з ім. Так, раскладаемся наши ноги. Угу. Поднимаем троху нашу дзюбу. Ось, і туди її у бок одразу. Супер. Зараз треба підняти наш куфар гэты. Ось, і ми готові до нашого бетону. Так, де наш бетоновоз? Ось він. Одразу ми на ним переміщаємося. Так, треба буде виставити нашу подачу. А пакуль што мы повернемся, ды адпаведна ставим туды наш хвостик маленечкі, то бок подачу гэтую. Вось так. Ну, карацей, мне падаецца, вы ўсё гэта больш-менш ведаеце. Можна будзе на гэтым хутка ўсё зрабіць, так што пабеглі. Пабеглі, паехалі. Who draws the line between forgery and feeling inspired? Who defines derivative versus being admired? Who decides what original means? Who aspires and knows the wannabes? Upon the shoulders of giants, I've got a long way to go. Oh, I'll never get here on my own. Need a view from the top. Everything's a remix of everything that has been. Then let me just go back to my laptop, take a band on track that it goes down. Maybe you'll hear Skrillex, some Netica, and some Imogen. Talk wacko, but I'm trying to get back. It just seems fair. Who draws the line between innovation and tried and true? Who's to say what's reiteration and what is new? Who decides what original means? Who aspires? Ебой, ты паглядзі на гэтае толькі, ну-ка. Зараз мы трэба прыбраць гэтую страву нашу. Я ўпэўнены, што гэта не апошні раз, бо падлога будзе яшчэ і дах будзе яшчэ, то бок усё гэта заліваецца. Нам зараз трэба паставіць матэрыялы, якія нам патрэбныя яшчэ для заліўкі сценаў. А яны акурат у нас вось тут. Так, давайте хутенька 2 штукі. Так, ну вось я нашыя 2 гэтыя прыблуды, якія трэба зараз будзе ўсталяваць, і потым, я так разумею, мы будзем заліваць сцены. Вось, бо бачыце, у нас ужо падмурак гатовы. Ён стаіць, тыпу ляжыць на зямлі. Зараз будуць сцены падмурку. Вось, так і ёсць. Давай, заходзім адразу сюды і пачынаем хутенька заліваць усё гэта. Так багата бетона.
Цудоўна. Вельмі цудоўна, вельмі добра, што так усё добра і даволі хутка атрымалася. Так, нам трэба ў кран, каб выставіць нашы бетонныя і драўляныя бэлькі. Бетонныя нейкія канструкцыі, драўляныя бэлькі. Так. Гэта нам сюды. Хутенька зараз гэтыя 3 пакуначкі мы паставім на месца. Так, усё, зараз будзе распакоўка. Так, нешта там ляпае, трэба будзе гэта выключыць. Чакайце, ось, акуратна тут побач, давайте вырубім гэта ўсё. О, цішыня нарэшце. Распакоўваем. Гэта будзе падлога першага нашага ўзроўню, праўда ж, праўда ж. Так, у нас таксама ёсць, нам гэта будзе трэба заліваць, мне падаецца, але спачатку давайте скончым нашу падлогу, паставіўшы вось гэтыя бетонныя панелі на свае месцы. All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I wasn't real, one day, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real one day. Heaven lift me up from undone. Wishing I could be somehow stronger now, so I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wishing I could be stronger, so I can be a real wonder. Ну, як вам? Просто цудоўна, мне падаецца. Усё зрабілі хутенька, якасна і эфектыўна ў суме. Так, камера просто жыць. Хадзем, адразу будзем займацца бетонам, нам трэба заліць падлогу. Гэта мы ўжо рабілі зноўку 1000 разоў, таму зробім і 1001. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna leave me in the deep. Will you be that time, giving me the signs of life? Вось мы і дасягнулі 100%, выдатна. Так, глядзіце, у нас яшчэ патрэбныя будуць элементы сценаў. А я, наколькі памятаю, дзеля гэтага мне спатрэбіцца зноўку ехаць на нашым доўгім прычэпе. Не тое я раблю. Вырубай гэтае, каб не ляскала мне тут. О, цішыня, дзякуй Богу. То бок гэтыя элементы, яны па пакунках размеркаваныя. Вялікія такія, памятаеце? Калі не памятаеце, да, то
Зараз побачыце. Мы сюды. Вось. На гэтым мы адразу у элементы. Вось сюды. Тут нібы крама. Ну, па факце гэта я ведаю, што ў кожным беларускім горадзе маецца такі завод ЖБК. Вось, жалезабетонных конструкцыяў. Тут, мабыць, нешта падобнае. О. Тут мы просто будзем закупляцца. Бачыце, 6 пакункаў, то бок 3 разы прыйдзецца сюды матацца, то бок гэта доўга. Вось, так, па 2 пакункі. Добра, мяркую, што пад добрую музычку дык можна і пад'ехаць, правда ж, не? Так што паехалі. Так, выдатна, паглядзіце толькі. Ух, як дал. Ага, мы адзінае толькі зараз перашкаджаем самі сабе. І мне падаецца, нам трэба будзе вось гэтае месца звольніць ад пакункаў вялікіх. Глядзіце, што я маю на ўвазе. Па-першае, вось тое, што мы ўжо выкарысталі, мы прыбером зараз. Выдатна. Вось гэтае вялікае мы адсюль вынесем. Бачыце, мы зрабілі зараз накладанне. То бок, гэта, хутчэй за ўсё, будзе пляцоўка для панеляў. Што мы можам зрабіць? Мы вось так зробім. Мы на асфальт перанесем гэтыя пакуначкі. Chasing the horizon.
зараз прыберем вось сюды, каб нам адразу, калі што, браць адсюль нашыя панелі. Я іх наўмысна, дарэчы, так паставіў, таму што гэтая пара павінна быць наступная, а потым гэтая пара. Так, распаковываем. Тут, мне падаецца, ўсё даволі проста, вы ўжо зразумелі. Мы зараз будзем зноўку укладаць вось гэтыя панелі і заліваць іх бетонам. Тое самае, што мы рабілі пасля таго, як зрабілі падмурак. Так што паехалі. Up on the ground, I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one, I'm certain. Only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like. Look no further, look no further. Look no further, it goes like. Look no further, look no further. Look no further, it goes like. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one, I'm certain. Only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like. Look no further, look no further. Look no further, it goes like. I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna be without you. I don't wanna be. I don't wanna be. I don't wanna be without you. I don't wanna be. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest,
Супер. Так, падлога скончаная на трэцім паверсе. Трэба зараз прыбрацца як заўсёды і ісці распакоўваць наши два гэтыя пакункі, правда ж? Бо яны апошнія. А, гэтыя павернуць. Гэта больш важна. Павернуць вось гэты хлам. Няблага было па і мана адвесці на склад наш, але ж як ужо-небудзь, правда? І апошняя дэталь. Ну. Кудысьці пайшоў ён. Так, ну што, усталёваем гэтыя элементы, бачым і глядзім, прабачце, што ў нас будзе далей. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. There's something I'm jealous. I'm Выдатна, так. Падымаем троху кран. Зараз будзем займацца распакоўкай гэтых матэрыялаў, бо у нас застаўся апошні паверх. Так, глядзім, што у нас адбудзецца. Хоп. Давай укладаць дах. Дах апошняга паверху. We keep running faster and faster. I don't know where we're after, yeah. We keep up with disaster. I'm thinking that they're after me. We're running like faster and faster. We're running like faster and faster. Ну што, я спадзяюся, гэта апошні этап. Гэта павінен быць апошні этап. Сыходзім з крану. Адпраўляем вось гэтыя пакуначкі на месца. Недзе там на завод. Сюды і сюды. Добра, садзімся ў наш бусел і заліваем апошні этап бетону. We keep running faster and faster. I don't know where we're after, yeah. We keep up with disaster. I'm thinking that they're after me. We're running like faster and faster. We're running like faster and faster. Ось так вось гэта працуе, вось так вось нам трэба гэта рабіць. Так, прыбіраемся. Ой-ой-ой, што я нарабіў. Ой-ой-ой. Так, амаль не адляцеў. Ось всё. Поедзеш? Не поедзеш. Давайте адгонім адразу ад яго бетонавоз.
Добре. Отчепился. Что, у нас застался только кран, правда? У нас застался только кран. Зараз мы его хутенько приберем. Разобрали. И вышли с зоны. Так, ось з'явився наш типу працадавця. По факте просто принять заказ. Якое сучасне мастацтво, га? Кирпичи, блоки, кирпичи. Пробачце за гэты рэпчык. Гэта было ненаўмысна, гэта просто вырвалася з сэрца, як кажуць, ад душы. Ну што, будынак ёсць, нават ужо нейкія жыхары ёсць. Зноўку дзве дзеўчыны. Чаму толькі дзеўчыны тут існуюць у якасці жыхароў? Хмызы мы не сажалі, але яны тут добра сядзяць, так бы мовіць, нейкія дзіўныя такія, вялікія. Не рамонкі, не жасмін. Ну, прыемна, што тут будуць жыць людзі. Прыемна, што мы неяк да гэтага тычныя былі, правда ж? Што мы тут пабудавалі і ўсё такое. Нягледзячы на тое, што яно выглядае сапраўды як купа цэглы і бетонных блокаў. Я задаволены. Дзякую вам вялікі за прагляд. Абавязкова падпісвайцеся, стаўце падабайкі. На гэтым канале пра гульні і не толькі. І хутка з вамі пабачымся ў наступных відэа. Усім пакуль.